altrimenti si mette per i vostri segni un po' in settore di not per mi da design na bardzo kapita. Tak, to jest bardzo. Musimy pozostać na Як ви уявляєте собі в отпуск? У нас сьогодні один і жахливо дождливий день. Ми його все ж таки вирішили провести десь на вулиці, не сидіти вдома. Спочатку було страшно, тому що просто я давно не бачила луж. Розумієте, це просто жах. Але хочу сказати, що мені подобаються такі балканський мес. Я не ведаю, мені вельми подобається такий вайб. Глядіть на мене. Амбар наверху. Пойдем? Да. Давай. Да, уже сказать. Вот сюда прибор. Сейчас. Главное посмотреть за город. Да. Сьогодні цудовне надвор'я. Ми знову піднялися на кропку, якою були вчора. Вчора був лівень. Нічого не було видать, в сенсі гор не було видать, а сьогодні просто невероятная пригожость. Адзінае толькі, што я забыла намазаць SPF крэмам. Гэта я, канешне, гэта памылка, сябры. Влад даведаўся, што на гэтым будынку ёсць верталётная пляцоўка і футбольная пляцоўка. Не дрэнна. Я кофейка бы, наверное.
Я не хочу ничего записывать, честно сказать. Но это интересно. Вау. О май гад. Я там сидел, короче, палец. Да? Ты сидишь. Ну просто мне надо. Ой, там люди. Людей мы не снимаем. Да. За Перелеском что? Горы какие? Или что? В Перелеском озеро, а за озером горы. Тени. Вот в те горы мы должны сегодня подняться. Там, кстати, такие здания, как на проспекте напротив этого, блядь, забыла. Там, где Арена Сити. Вот эти комплексы жилые. Башни какие-то. Да, там все цепи. Да. Похоже на что-то из Минска. Да. Не помню на что. То ли на Минск. Да, Маяк. возле Минской арены тоже был такой для пляжа. Там, кстати, на той стороне озера, там классные виллы. Мы там могли жить, но это не захотели. Было далеко. Не знаю, что у меня было в голове. Может, я тогда еще была городская. Когда тогда? Ну, когда мы могли жить, а я еще отказалась, или что-то сказала. Я сказал, что мы могли вот там заселяться, и могли вон там. Ты сказал, что вон там далеко. Якое щастя, коли Снежень виглядає так. Ну, это просто кайф. Оу. Оу. І гори. Люди мої милі, як мені подобається. Я великий фанат Скандинавії, але зараз мені вже здається, що мой фанатизм пройшов. Я не ведаю, як вижити літом у таких країнах. Просто не уявляю. Ну, з кондьором можна вижити. Мені здається, мені це більше подобається, ніж Скандинавія. З їх парадочком і пригожостю. Упорядкуванням і усім остатнім. Бог мой. Бля! Нет! А я не думаю, що у нас є їжа. Нема нічого, сябри. Я боюсь таких. Господи, Влад, пошли сюда. Я не знаю. Мама! А вот сюда посмотри. На красоту нагляделися. Шлях на гору виглядає ось так. Гір. Да, мені їх жалко. Они тут погрузили, скажут. Чекаємо, поки чел уведет своїх лошадей. Джей, иди. Передумали. Ты знаешь, что говорят?
летание з 3-го ці 4-го дня. Весь этот час мы были у Тиране, дарэчы. А сегодня едем у Дурс, глядзець на море. Не могу сказать, что мяне гэта здзіўляе, але я лічу, што гэта трэба паказаць, просто каб мой відос не выглядаў як ружовыя акуляры. Значыць, мы у неверагодна прикольным месцы. Вось такой тут від, сябры. І тут вось такі від. Хаця, шчыра кажучы, я скажу, што бездомныя жывёлы мяне смущают значна больш. Іх тут не шмат, але яны ёсць, і гэта грустна. Это кошка. Это кошка. Камера шишечка. Я представляю. Можно. Более-менее. Я думаю, мы могли бы купаться. По сравнению с Гданьском, это просто тропики. Это самое незвычайное раство у моим житті. Я ну вот такое. Меня не видать? Видать. Не трогай. Баюся, што пад гэтым сонцам будзе відаць усе мои вусы, сябры, як што прабачце. Все мы людзі. Я хотела сказаць, што я вельмі хотела прыехаць сюды, дакладна куды-небудзь на Балканы ці у Албанію, дарэчы, таму што мне хацелася на нейкі час знікнуць з усе гэтай павестачкі і хацелася знікнуць з Еўропы, якая мне апошнім часам здаецца, можа нават трохі нуднай, нягледзячы на тое, што я шмат дзе яшчэ не была, але мне хацелася чагосьці кардынальна іншага, гэта першае. А другае, пра павестачку, тое, што, як я і чакала, у Албаніі няма ні намёка на тое, што дзесьці ідзе вайна, дзесьці ёсць рэпрэсіі. І я разумею, што нельга выпадаць з гэтых павестачак, але часамі на тыдзень мне здаецца, што гэта будзе карысна ўсім, кожнаму чалавеку. Вось. Хочу тут квартирку.
так жудосно, неприємно тут знаходиться. І вельми цікаво одночасово. І здається, що бути диктатором – це вельми складно. Навошта їм це, я не розумію, що мир такий пригожий. Это что за морда? У диктатора був густ. Червоний толчок. Говорят, она очень хотела, но не смогла выжить, чтобы остаться с этими дураками. Они ей вколят дыру ножом, и кровь регулит ненависть на землю хлынула последним теплым летним дождем, в котором все сгинуло. Нечто поміж Кровостоком і Дімой Птицями. Наша наступна атракція. О, як пригожа. Ось туди поїдемо. Навіть море видать. Так мені подобається це відео. Славно. Запила на фоне. Я не могу поверить, что завтра я уже буду у Польши. Сидеть себе на оседле. Тебе мне грустно, тишо, я не могу понять. Заползем там сверху. Мої дорогі, шановні мартинці. Здається, це їх остання вандровка. Моя пригожа, моя любимая.
У нас сёння быў план пайсці ў невялікі хайкінг, але аказалася, што гэты хайкінг вельмі суровы і што мы не падгатоўленыя да яго, таму пабылі сёння трохі ў гарах і вырашылі яшчэ раз ездзіць на мора, таму што мора нам будзе не хапаць, канешне. Завтра у нас апошні дзень, не думаю, што мы шмат чаго паспеем, таму завяршаю гэты цудоўны цёплы снежніцкі влог кадрамі з мора.